Прывітанне, сябры! Вы на канале Смачна. Сёння будзем гатаваць смачны пірог са слівамі. Хачу сказаць вам дзякуй за тое, што вы са мной. Калі ласка, ўключыце субцітры, калі яны вам патрэбныя. А мы пачынаем. Прадукты да пірага усе вельмі простыя. Падрабязней напішу ўсё пад відэа, загляньце туды абавязкова. Па-першае, пачынаць будзем з масла і сахару. Масло павінна быць комнатнай тэмпературы, мяккім. Яго трэба змяшаць з сахарам. Я пачынаю гэта рабіць відэльцам, а потым ужо працягну міксерам, каб атрымалася аднародная маса. Вось так. А цяпер час на яйкі. Тут важна іх уводзіць па чарзе. Спачатку адно, добра ўсё перамяшаць, а потым ужо уводзіць другое. Міксер мы не адкладаем, нам ён зараз зноў спатрэбіцца. Будзем уводзіць муку, разрыхліцель і каліву солі. Зноў вельмі добра перамяшаем. А ведаеце, які слівовы пірог, мабыць, самы знакаміты ў свеце? Гэта пірог з Нью-Йорк Таймс. Так, з гэтай самай знакамітай газеты. У пачатку верасня 1983 года тагачасны рэдактар газеты Марыян Бярос упершыню апублікавала ў ёй рэцэпт вельмі простага пірага са слівамі. Нічога асаблівага ад гэтага рэцэпта не чакалі, і ўжо сапраўды таго, што ён стане галоўным хітом выдання. Але пасля публікацыі прыхільнікі завалілі рэдакцыю лістамі, і рэдактарка вырашыла перадрукаваць рэцэпт у наступным годзе ў гэты ж час. Гісторыя паўтаралася да 1989 года, пакуль рэдактары газеты не вырашылі, што час пакласці канец гэтаму вар'яцтву. Бо лісты ўсё ішлі і ішлі. Калі вы збіраецеся друкаваць рэцэпт гэтага слівовага пірага, пісалі Марыян чытачы. У сваёй калонцы яна напісала, што гэта сапраўды апошні раз, калі рэцэпт публікуюць у выданні, і папрасіла чытачоў яго нарэшце выразаць з газеты. Пасля многіх гадоў барацьбы Марыян здалася, і рэцэпт усё роўна працягвалі публікаваць. Вось такая цікавая гісторыя. Ён сапраўды вельмі смачны і просты. Мой пірог да яго падобны. Як вы бачылі, я ўжо разрэзала слівы на паловы, у мяне пайшло 10 невялікіх штук. Потым форму альбо пергамент змазваем алеем, у мяне пергамент, і выкладаем цеста. Слівы будзем класці зрэзам уніз. Атрымоўваецца прыблізна так. Праўда, вельмі прыгожа. Я упэўненая была, што слівы будуць наверсе, прыгожа выступаць, як на карцінках з інтэрнэту. Але у мяне яны аказаліся знізу. Мабыць, таму, што цеста было зашмат для такой маленькай формы. Форму я пазначу ў апісанні пад відэа, каб вы ведалі, якая яна ў мяне. Пірог ставім у разагрэтую духоўку, тут 180 градусаў на 35-40 хвілін. І, канешне, я даю пірагу крыху астыць. Вось ён ужо ў мяне гатовы. Будзем спрабаваць. Ён вельмі просты і смачны. Пакуль сезон сліў, абавязкова яго прыгатуйце. Альбо слівы можна замяніць на персікі ці абрыкосы. Таксама будзе вельмі смачна. Глядзіце.
Атрымаўся такі салодкі пірог з кіслінкай, бо слівы ў магазине ў мяне папаліся даволі кіслыя. Дзякуй, што даглядзелі відэа да канца. Пішыце ў каментарах, як вам пірог і гісторыя з Нью-Йорк Таймс. Буду вельмі радая з вамі пагаварыць. А зараз дзякуй за прагляд і смачна есці!